Просто неверагодна. Няма больш у свеце суполкі круцейшай за Гаварунбай. Ты закаханы ў фантазію. А я хочу быць каханаю табой, толькі адным табой. Ды каб ты кахаў мяне адну. У вушах свісціць. Напэўна, нехта абгаворвае беларускую мову. Вох, нават і не падумаю паверыць. Ну хто будзе абгаворваць беларускую мову у сучаснай Беларусі? Ці ведаеш ты, як цяжка размаўляць па-беларуску? Я нават падумаў, калі я не размаўляю, ніхто не размаўляе. Які бачыце адказ на гэту загадку? Трэба падпісацца на Гаварунбай і глядзець кіно ў іх лакалізацыі. І тады я змагу размаўляць на беларускай мове? Пакуль не паспрабуем, не даведаемся. Каб вы толькі ведалі, як доўга я чакала гэтых гаваруноў. Ха-ха, гэта Таша Маус, не дзяўчына, агонь, проста палае. Адаме, ты такі адважны. Пакажы сябе, салодзенькі. Кіно па-беларуску адзінае каштоўнасць, што мне патрэбна. Ніхто. Ніхто. І нішто. І нішто. Ніколі. Ніколі не разлучыць нас. З надыходзячым Новым годам. Заставайцеся з намі, наперадзе шмат цікавага.